Сёння абмяркуем, чаму Лукашенко загаварыў пра дысцыпліну і чаму ўлады хочуць, каб беларусы працавалі як эфіопы, моўчкі, дысцыплінавана і без абурэнняў. Пішыце, дарэчы, у каментарах, ці сустракаліся вы з парушэннем сваіх працоўных правоў і ввогуле, як цяпер выглядаюць вашы адносіны з працадаўцамі. 30 жніўня Александр Лукашенко прылецеў у Берасце. Ён адразу выказаўся пра дысцыпліну, якая, паводле яго слоў, добрая толькі там, дзе ён праехаў. У чарговы раз вызначыў самую галоўную праблему беларусаў. Самая главная проблема наша – отсутствие дисциплины. Технологической и, как говорили раньше, трудовой дисциплины. Надо наш народ, людей, хоть это не популярно с моих уст, приучать к дисциплине. Лукашенко і далей працягваў гаварыць і за некалькі хвілінаў сказаў слова «дысцыпліна» ажно 6 разоў. Выглядае, што для яго это нейкая ідэя фікс і мара аб правільнай, на ягоную думку, мадэлі ўладкавання грамадства. Гэтую мадэль, якая склалася за апошнія 30 гадоў, можна апісаць так. Дзяржава ведае, што трэба рабіць, кіраўнік ставіць задачу, чыноўнікі бездакорныя выконваюць і спускаюць уніз да насельніцтва, якое павінна моўчкі і дысцыплінавана працаваць і не аспрэчваць прынятыя рашэнні. У гэтай мадэлі галоўная праблема краіны не неправільнае рашэнне наверсе, а недастатковая дысцыпліна пры іх выкананні. Дысцыпліна выступае асноўным і ці не адзіным механізмам кіравання ў краіне. Не дыскусія ідэяў, не канкурэнцыя, незалежныя інстытуты альбо эканамічныя стымулы. У гэтай мадэлі таксама лічыцца, што калі все будуць дастаткова, зноў скажу это слово, дысцыплінаваныя, то сістэма будзе працаваць эфектыўна. У гэтай мадэлі дзяржава выступае як гаспадар і выхавацель, а не той інстытут, які аказвае паслугі грамадзянам і падсправаздачны ім. Лукашенко ўжо 100 разоў даказваў, якія ён мае ўяўленні пра адносіны паміж дзяржавай і грамадзянамі. Ён любіць гаварыць пра грамадзян як пра людзей, якіх трэба вучыць, прывучаць, накіроўваць. Неразумны народзец, які не заўсёды падтрымлівае і ўспрымае мудрыя рашэнні кіраўніцтва. Я пра гэту мадэль не скажу лепш, чым пра гэта жорстка выказаўся гурт Ляпіс Трубяцкі ў сваёй вядомай песні «Ружовыя акуляры». Давайте паслухаем. Дзяржава табе гарантуе жыццё, жарка, скварка, ланцуг, вось і ўсё. Толькі маліся штандартам улады, глядзі па БД святую нараду. Дарэчы, лідара гурта Сергея Міхалка ў гэтыя дні завочна судзяць у Менску за абразы Лукашэнкі. Такім чынам, кажучы пра неабходнасць прывучаць народ да дысцыпліны, Лукашенко мае на ўвазе не толькі заклік да арганізаванасці, але больш шырокую ідэю. Грамадзяне павінны бездакорна выконваць правілы і рашэнні ўлады, а дзяржаўныя органы забяспечваць гэта больш рашуча і сувора. Але ж улады ўжо хочуць, каб беларусы не толькі працавалі моўчкі, але і каб працавалі шмат, без продыху. Нашмат болей часу, чым цяпер. Памятаеце тую славутую заяву генеральнай дырэктары Камволя Татьяны Лугіной, што беларусы працуюць горш, чым індусы ці эфіопы. Лугіна расказала, што спытала ў індыйскага партнёра, ці можа ён мне даць на год-два некалькі прадзільшчыкаў. У іх мужчыны гэтай справай займаюцца. На что он мне сказал: я с удовольствием вам бы дал, но, говорит, я не могу дать, потому что вы работаете по 8 часов, у нас работают по 12. У вас работают все медленно, и я не хочу, чтобы мои люди замедлили темп. І далей гэта начальніца прывяла ў прыклад беларусам яшчэ і эфіопаў. У нас ёсць эфіопы, якія па нашых мерках за прымальны ўзровень аплаты выконваюць гэтую працу і адчуваюць сабе цудоўна. І першы час эфіопы казалі: дайце больш працы, дайце больш працы. Вот уявіце, калі чыноўнік альбо кіраўнік дзяржаўнага прадпрыемства кажа, што беларусы працуюць недастаткова старанна ў параўнанні з эфіопамі ці індусамі, то гэта азначае некалькі рэчаў. Па-першае, такі нахабны перанос адказнасці за эканамічныя цяжкасці з сістэмы на работнікаў. Любы сусветны опыт падказвае, што праблема не ў тым, колькі гадзін працуе працаўнік, а ў тэхналогіях, у мадэлі кіравання, інвестыцыях, доступу да рынку. Людзі ў бедных краінах сапраўды працуюць нашмат болей, чым, напрыклад, у Еўропе. Але на ўзровень жыцця колькасць гадзін, праведзеных на працоўным месцы, амаль не ўплывае. Менавіта еўрапейцы, дзе ўзровень даходу сацыяльнай абароны найвышэйшы, працуюць найменш.
Напрыклад, сярэднестатыстычны немец працуе 1340 гадзінаў у год. І гэта прыкладна на 30-40% менш, чым у сярэдняго мексіканца альбо работніка ў краінах Паўднёвай Азіі. Але за гадзіну працы немец альбо датчанін звычайна стварае ў некалькі разоў больш эканамічнай вартасці. Лепшыя тэхналогіі, больш капіталу на аднаго работніка, лепшая адукацыя, арганізацыя працы, больш якасная інфраструктура. Китайцы еще не так давно працавалі по 10 гадзін 6 дзён у тыдзень. Только в 95 годзе там вели пяцідзёнку. Але заставаліся ў полным жабрацтве. Пакуль у 80-х годах не адмовіліся ад планавай эканомікі, дазволілі прыватны бізнес, адкрылі рынкі, заахвочвалі інвестыцыі. Беларускі работнік на сучасным прадпрыемстве можа працаваць вельмі інтэнсіўна, але калі абсталяванне састарэлае альбо прадпрыемства працуе на малаэфектыўным рынку, прадукцыйнасць працы будзе саступаць гэтаму паказчыку ў больш развітых краінах. Ты можаш 10 гадзінаў у дзень тачыць нейкія дэталі, але ў іншай краіне больш прасунутая тэхналогія, робот зробіць іх за некалькі хвілінаў. Так што дакладна не тыя працаўніцы камволі, якія абмяркоўваюць квашаную капусту, вінаватыя ў тым, што прадпрыемства мае мільённыя даўгі, малыя заробкі і нізкую эфектыўнасць. Пры гэтым асноўная колькасць грошаў у бюджэт паступае ад падаткаў з прыватнага капітала, а не ад гэтых стратных дзяржаўных прадпрыемстваў. А словы Лугіной таксама сведчаць пра настойлівае жаданне ўладаў прасунуць прыцягнення таннай замежнай працоўнай сілы ва ўмовах дэмаграфічнага спаду і дэфіцыту кадраў. Начальству хочацца, каб беларусы, як тыя эфіопы, казалі «дайце больш працы, дайце больш працы». Гэта я цытую Лугіну. І пры гэтым не патрабавалі б ніякага падвышэння заробку. Ну а паколькі такіх казачных беларусаў амаль не знойдзеш, то варта пачаць іх замяняць на мігрантаў з бедных краінаў, якія нічога не патрабуюць. Дарэчы, гэтай тэме працоўнай міграцыі быў прысвечаны адзін з папярэдніх выпускаў маёй рубрыкі, спасылка вы знойдзеце ў апісанні на YouTube. Так што дысцыпліна, дысцыпліна і яшчэ раз дысцыпліна. А хто не згодны так працаваць, таго войска. Вось што цяпер прапануе беларусам улада Лукашэнкі. Такія на сёння невесёлыя высновы Цаганкова.